У 2013 годзе абвінавачваны быў асуджаны па 317 артыкуле Крымінальнага кодэкса за паўторнае на працягу года кіраванне транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення. Атрыманае тады пакаранне забараняла займацца дзейнасцю, звязанай з кіраваннем транспартам. Несмотря на это, 12 сентября 2017 года указанный гражданин управлял автомобилем. Это является преступлением, предусмотренным статьей 417, и квалифицируется как уклонение осужденного от исполнения приговора суда о лишении права заниматься определенной деятельностью. Санкции статьи за совершение данного преступления предусмотрено назначение наказания в виде штрафа в размере от 30 до 1000 базовых величин, а также в виде ареста на срок до 3 месяцев. У 2017 годзе суды Брэсцкай вобласці разгледзелі 121 крымінальную справу ў адносінах да асоб, якія ўхіляліся ад выканання судовага прыгавора ў выглядзе забароны кіравання аўтатранспартам. Як паказвае практыка, многія блытаюць крымінальную адказнасць з адміністрацыйнай. Следует отграничивать преступление от правонарушения, поскольку административным законом также предусмотрено наложение административного взыскания за управление транспортным средством лицом, не имеющим такого права. Вместе с тем, по статье 417 осуждаются лица, которым данный вид наказания был назначен по приговору суда, а не в рамках административного процесса. Такім чынам, галоўнае, што трэба памятаць пазбаўленым права кіравання аўтатранспартам у межах крымінальнага працэсу, у выпадку, калі вы ў парушэнне прыгавора сядзеце за руль, атрымаеце не проста штраф, а новую судзімасць.